найсвятейшем сакраменте. Ты идешь праз веки, своею кровью отмашиваешь дорогу, терпишь у своим нестыдным теле. У кожным з нас, у наших близких, переживаешь крыжовую дорогу. Хоть нам сегодня, в эту великую пятницу, идти за тобой, Пане Иисус Христе, где ты весь час и по-новому терпишь у наших братах. Нехай терпение Твое побуждает у нас литость, спочування. Нехай же охватывает нас до соправдной, верной любови. Амин. Стация первая. Иисус на смерть осужденный. Кланяйся Тебе, Пане Иисус Христе. О, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Перед натовпом стоит увічований, укоронований термін Иисус. А Пилат, жадаючи викликать у їх серцях літость, показує на його і каже: «Вось чоловік». Що откаже люд, який 3 роки ходив за Єсусом, захоплявся ягоними науками любові, зведав на собі ягоних чудов, ел з ягоних рук хліб і ще недавно співав Гасана сину Давидовому. Теперь Барабаш был для их легче. Им схвалявали связанные руки и обтекшая кровью добрая тварь. Здобылись только на слово осуджения: «Укрыжуй его, укрыжуй». И Пилат выдал им Иисуса. Як же часто, стоя перед нами, ненавидел такой постати Христос. Христос у наших братах. І ми кажемо: «Бо чоловік злий, превратний, який згоршує людей, не виконує прав Божих, не вартий літості». І нашою обмовою убічовуємо його. Терні обману складаємо йому на голову. Укрижовуємо недохопом любові. Вось чоловік. Укрижуй його. І другий раз, третій, тисячний видаємо на смерть Христа. Ты за нас терпел от рана. Другая, Иисус бере крыж. Кланяйся Тебе, Пане Иисус Христе. О, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Приносит великий, тяжкий крыж. Крыж над людскую силу, обтяжарены нашими грехами, нашим недохопом любові. А Христос, як каже традиція, укленчує перед ним, обдимає його і бере на своє плечі, как нам отнять тяжело, как нас обмыть смертных врагов. Ці в гэтым ми подобные до Єсуса. А може, жадаючи жить легко, у радости, гоняючися тільки за осолодой, увесь тяжар свой і горечь радости, познаной у греху, усё складує на плечі інших, тільки как не терпеть. Гляді, як Христос до нічого другого нас заохочує. Хто хоче йти за мною, бути моїм учнем, нехай возьме свой крыж и йде за мною, как своим трудом, своим терпением, как як Христос незаслуженный,
принести полегку ближнему. Який за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Pan Jezus pierwszy raz падає pod ciężarem krzyża. Молимся Тебе, Пане Иису Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Вельми тяжкий крыж на силу змученого канання у Гефсимании, ночью, проведенную в темнице, бичеванием и тернием укоронованием. И тут же за преторием Христос падает под им первый раз. В это падение не выкликает радости у оправцев. Новые штурхания, новые проклёны посыпались на Иисуса Христа, пригнеченного тяжером крыжа. Збили его и снова сложили крыж на его плечи и повели далее. Христос падає під крижом, який сам прийняв. І он, Бог, чоловік, не може узнести крижа. І його тяжар терпіння пригнічує до землі і кладе у пил дороги. Той приклад падаючого Христа з'являється для нас вельми потрібним посеред нашої крижової дороги життя. Треба мати його завсюди перед очами. Коли нас самих зламає криж, і коли ближня поснойдем у болоті дороги. Який за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Статуя четвертая. Споткание Пана Иисуса с его матерью. молимся Тебе, Пане Иису Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Матерь Святейшая хотела уважить своего сына. После выдания приговору, сердцем полным боли, проходить в улице, как знайти дорогу Христа и своей присутностью утешить его. Не все его покинули. Есть хтось, хто його ще кохає і спочуває його. Кожен з людей з'являється для Марії Маті причиною нового терпіння. Виходить, як споткать Сина Чоловіка на його крижовій дорозі, сутешить його і узмочить. И в этом хоть крыху подобное мы до Мати Болезной. Христос у братах наших хоче спочування, допомоги от нас. Може, тому ближній падає і тягне за собою тяжар греху азарту, що замість хліба, замість спочування кидали у його камнями. Как могли крыж свой нести за Иисусом, потребно и наше сутешение. який за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Статия пятая. Симон допомагали Иисусу нести крыж. молимся Тебе, Пане Иису Христе. Образ крыши муку
криш на Голгофу. Хочуть убачить, як буде помирать. Тому примушують Симона з Киринеї, як допомог йому нести криш. Як же Христос повинен бути вдячний Симону за його допомогу? З яким благословенням глядять на його очі Маті Болесної? Нехто допомог Христу, я є син. Сапраўды, не хочуць рабіць гэта спачатку, але пасля зрабіў з радасцю. І мы спаткаем на сваёй дарозе Христа, ближняга, які нясе свой крыж. Можа, нясе яго апошнімі сіламі. Ці дапамагае яму несці яго? Святы Павел захупошуе. Один одного тяжары нясіце, і так выканаеце закон Божий. Дапамагаць Христу несці крыж, праз гэта атрымаем сабе сэрца нашай супольнай маці. Які за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 6. Вероніка витирає Карпана Єзуса. кланяйся тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Іде Христос, змучений своєю крижовою дорогою, окружений злом, ненавистю. Твар його найсвятейшая залита кривьою і потом. Пил дороги приліта її. Тільки потреба було отваги, как супротивиться супольному наставлению и оказать осудженному литость. Больше, обтерти его змученное обличье, а праз гэта заслужить себе на злость и проклятие окружающих. Святая Вероніка гэта робить. Колькі нам потрібно буде отваги, как боронить ближнего, оказать ему спачуванне, нечто доброе сказать про его. Хто має глибоко у своїм серці уписаний образ терпячого Збавителя, і воком віри бачить його у своїх ближніх, той перед нічим не похиснеться, щоб виказати свою любов. Таким простым актом любови можно кого-нибудь вытягнуть с болота грехов, обтерти измученную у наших братах твар Иисуса Христа. Який за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 7. Иисус другий раз падает под крылом. кланяйся тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. То и другое падение Иисуса Христа нехай дозволить нам иметь литость для слабости ближних. Падение кожного може здариться. Христос остерагає нас. Хто стоїть, нехай бачить, як не упав. Ми, слабые у виборі поміж добром і злом, забиваємося про добро, якого жадаємо, а йдемо за злом, якого не хочемо. Христос піднявся і йде далі.
допомогти піднятися ближньому. Не штука упасти, а лишь штука подняться. Не штука осудить и обминуть упавшего, а лишь штука его поднять, допомогти устать. Не только нас, не только ближних пригнечує тяжар крижа і кидає у пил дороги. Христос так само падав і чекав, хто б його підняв, але не було нікого. Прикладом своим Ты поднял нас, Пане Езу, до чинения добра. Лаской своей узмацни и перемени скильное до осуждения наше сердце. Який за нас терпів от рана, Христос утешає плачучу жінку. молиться тобі, Пане Єсу Христе. О, раскрывши муку свою, свет откупил ты. Знайшлися на болючій дорозі і жінки, у яких терпячий Христос викликав любовь. Єсус, убачивши їх, каже: «Не плачте надо мною, але над собою і синами вашими». Невідомо, чи це слово з утешення, чи так само делікатного напомнення. Одно певне. Христос навіть у терпінні не думає об собі, але об інших. Сам, погружений в болю, може здобитися на слово з утешення. Напевно, криж наш так само нелегкий, але інші так само терпять і несуть свой криж. Забитися про себе, а терпіти з терпячими, плакати з плачучими, статися усім для усіх. Для кожного мець доброе слово, милую усмешку, кожного сутешить, узмацнить. Об такую широкую, об інших маючую клопоти любов, просим Тебе, Христе. Який за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Статия 9. Третье падение Иисуса под крыжом. молиться тобі, Пане Єсу Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил ты. Еще раз Иисус падает под крыжом, под тяжером наших грехов. Это наша вина. Як же часто мы сами падаем под крыжом, может быть, боимся за что, на что, хотели б скинуть с крыж с плечей. Може, грехи уже не однойче кидали нас на землю, з якої не можемо ніяк піднятися. Гэта свідомість у власної бідності, слабості, свідомість падіння є для нас вельми потрібна. Ненавіда тоді, коли намірюємося горшиться, коли слово осудження тиснуться на вусни. Єсус устає і несе свой крив уже до конца. Несе його за нас і за ближніх.
Его найсвятейшей крови усе черпаем силу, как устать. У крови Ягоной можем наши грешные души и наших ближних вибіліть, як сніг. Углядаючися в падінні Єсуса і в нашу слабость, допоможем іншим у повстанні з врагом. Який за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 10. З Єсуса збирають падіння. кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Христос нанес свой криш на Голгофу. Тут розпочинається апошня, найбільш болюча сцена муки. На початок самого невинного Єсуса здирають одіння і виставляють на публічний вид. Ці гострые слова, обмова не з'являються таким обдиранням чоловіка, найчастей невинного. Тик это не з'являється уваходженням згодами у сумління чоловіка, часто у його найліпші інтенції. Чоловік бачить усе, що звонку есть, але Пан ведає серце. Хіба самі не хотели б ми, щоб об нас говорили благо, щоб наші грехи, злые схильності і сторонки життя описывали в газетах. Поглядим на боль і стыдливость Єсуса, на наш сум, а може на гнев, коли про нас благо кажуть, і уже больш не обдером ближнего, Христа у нім терпячого. Який за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Статуя 11. Єсуса прибивають за крижом. кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Ось образ показаний дітям, які вчаться про грех. На древі крижа розтягнутий звалці, навокал збирає дітей. Одну руку Єсуса прибиває до крижа жовнір, а другую натягує і моцно тримає хлопчик. Образ для кожного з нас. Гэта кожний чоловік мав свій уділ у прибиванні до крижа Єсуса Христа. Здається, що найбільшим грехом з'являється незаховання любові до ближнього. Гэтые грехи найбільш кружавали Єсуса. Были самые болючие для того, кто сказал: «Заповедь новую даю вам, как вы любили один одного, як я полюбил». Для того, який сам з'являється любов'ю. Перестаньмо вже крижавати Єсуса у наших ближніх. Дозвольмо йому на хвилину відпочити, хоч на древі крижа, але без нашого недохопу любові.
тоді як Єсус, розтягнутими на крижі руками, обдимає увесь світ. Гэта не толькі словы. Больш вялікай любові не мае ніхто ад той, каб жыццё сваё аддаць за сяброў сваіх. Гэта ўжо ўчынак любові, любові ахвярнай, якой збавіў нас. Полюбіў мяне і самога сябе выдаў за мяне. Гэтыя словы скіраваныя да кожнага з нас. Христос усіх полюбіў. Грэшнікаў называе сябрамі сваімі і за іх выдае самога сябе. За тых, якія крыжуюць яго, ён моліцца. Ойча, адпусці ім, бо не ведаюць, што чыняць. Як перад гэтай любоўю Хрыста выглядае наша любоў? Ці ёсць у ёй штосьці большае, чым толькі словы? Адкрыйма свае сэрцы, напаўняйма любоўю Езуса, каб магчы абняць ім, як ён усіх, добрых і злых. А можа, нават больш полюбіў злых, бо яны патрабуюць больш любові. Які за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 13. Тіло Пана Єзуса здимають з крижа. кланяйся тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрывший руку свою, свет откупил ты. Зближався день свята, і треба було поховати тіло осудженого. Коли б не чувала маті найсвятіша, коли б не вірність і добриня Никодема і Йозефа, тіло Єсуса Христа укинули б до супольної гробниці. Йозеф з Аримафеї, який, як каже традиція, боронив Єсуса на раді, і тепер отважно просить Пілата об святое тіло і здимає його з крижа. Може, не один раз з нашого дозволу, часті без нашої волі, по причині недохопу актів любові, яка належить ахвярної любові Христа у наших братах, ён повис на крижі. Треба гэту помилку виправити. Обмова вимагає виправлення. Треба виправляти помилки. Недохоп любові до інших. Про спочування, про добре слово, а у кожному щось добре знаходиться, знять з крижа не один раз. Вельми и невинно змотанного телом и духом своего ближнего. Який за нас терпів от рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Статія 14. Пана Єсуса складують у гробницю. кланяйся тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрывший руку свою, свет откупил ты. Єсус Христос похований.
раскрыт дни з мертвых повстань. Його офярная любов йому самому приносить хвалу, а нам здобуває щастя. Наш крижовий шлях, по яким ми йшли за Єсусом Христом, терпячим у наших братах, заканчивается. Припоминає нам Він, що потрібно забитися об собі, поховати власну любов. Пшеничная зернятка, коли не помре, не принесе плоду. Єсус учить нас, як забиватися об собі. Это может доконаться только у офярной любови, только у великой турботе об ближнем, у офяровании для Его, у отчувания Его терпения больше, чем своего, можно забыться об себе. Наши особистые крылья и терпения станут меньшими. У служении іншим наша власная любовь будет похованная. Как у полни Христос мог у нас мертвых повстать, жить и свою милосердную любовь праз нас раздавать братам. Який за нас терпел от рана, присвячений розважанню Твоего крижового шляху. Это наша ахвяра, выраз нашей любови до Тебе. Да поможи нам, Єзу, как в этот святый час, как споведь у часе Великого Посту, удел у Евхаристии, содейничали нашему возрастанию у Твоей власти. Да поможи, Єзу, как мы были верны нашим постановам и выправили свои грехи и помилки. По интенциям Святого Отца, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Витай, Мария, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Похваленный Иисус Христос. Великая Пятница Мультипана. Литургия на ушанування Мультипана. У тишині збираємося в Великую Пятницу для того, как вспомнить муку и смерть Пана нашего Иисуса Христа. Литургия изображает до разваги над библейным описанием Мультипанской, а потом до адорации и до ушанования Святого Крижа. Однак литургия у основном подкресливая хвалу откупления праз крыж, чем принижение праз муку. Успоминаючи смерть Христа, памятаем, что вина не была для того, для его поражения, не была так само и несподівана, бо не раз проказывал ее своим учням. Смерть Христа стала перемогой и была освячена зяннем воскресения. Набожество Великой Пятницы розпочинається літургія слова, у якой головне місце займає Писання Мультипанської по волі святого Яна. Після гомілії наступить спів урочистої повсюдної молитви, у якої стараємося нікого не забити, бо у всіх обмила кров Христа, пролитая на крижі. Кульмінаційним пунктом усього літургії является адорация крижа и святая коммуния. По воле звичаю на закончение евхаристичного тела Христа, якое назавсёды застанется гарантом нашего воскрешения, а так само вызволения из неволи греху и смерти, будет перенесено для адорации до панского гробу. Коли ласка, на початку святой мши зробите проход у центру костела.
Божа просмулку Христа, Твоего Сына нашего Пана, Ты знищив смерть, спадщину першородного греху, что перешла на все наступные поколения. Дай, как вставшися подобными до Христа, есмеченные Твоей ласкою, мы несли в себе Его небесный образ, як на необходности мы жили в образе земного человека, праз Христа Пана нашего. Пророцтво Ісаї проказує плоди муки і терпіння Месії, на якого Пан Бог усклав провини у всіх нас. Терпіння чоловіка, особливо невинного, завсёды застанеться таємницею. Отказ дав нам Христос. Йон дорогу крижа перемінив у дорогу хвали. Читание книги пророка Исаии. Вот пошастит слузе моему, и он узвысится, вознесется и будет возвеличен. Як многие здивлялися, настолько изневеченный был, як ни у кого вигляд ягоний, а постать его не нагадувала человечей. Так здивить он многие народы, короли перед ним закриють усни свої, бо бачать не тоє, про що їм не було сказано, і спознають тоє, чого ніколи не чули. Хто ж повірить тому, що ми чули, і кому відкрилося плечо Пана? І он вирос, як паросток перед нами, і як корень сухої землі. Не мив він ні каства, ні пригожості, щоб ми поглядели на його, і не мав вигляду, щоб привабить нас. Зневажений, одринутий людьми, муж терпіння, який спознав слабості, від якого відворочують пар, погажданий. Тому ми лічили його за ніщо. Але він узяв на себе терпіння наше і понес наші хвороби. А мы думали, что и он покаранный, побитый и приниженный Богом. И он зраненный был за беззаконие наше, раздавленный за наши провины. Покарание миру нашего на им, и в ранах его мы отримали здоровье. Усе мы блукали, як овечки, кожний сошел на свою дорогу, а Пан усклав на його усе наші провини. Тяжко пригнечений, і он скарився і не відкрив вуснів своїх. Мовчав, як огнем, якое ведуть на зарез, як овечка перед тими, хто стриже її, не відкрив вуснів своїх. Після утиску і суда його схопили, і хто розкаже про його народ, бо він вирваний з землі живих. В беззаконии народу моего был замученный до смерти, и могилу ему вызначили разом с безбожными, и похованный с богатыми, бо не чинил насилия, и не было подману у устных его. Пан пожелал раздарить его терпением, коли ж принесе життя свое у огляру за грехи, убачить вечное потомство, и волю Пана здійснить ягоная рука. За терпение своей души он убачит светло, и им насытится. Мой справедливый слуга,
оправдае многих и сам понесе ихние провины. Тому дам ему удел сирот великий, и з моцными ён будзе дзяліць здабытком за тое, што аддаў сябе на смерць, і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. Ойша, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей избав меня, у руки Твои отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ойша, в Твои руки отдаю я дух мой. Для усіх ворогів моїх я став посмішищем, навіть для сусідів моїх жахом, для знайомих моїх. Хто бачить мене на вулиці, утікає від мене. Забитий я в серцях, як померлий, я подобний до розбитого начиня. Ойша, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподіваюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог, у Твоих руках дни мои. Вызвали меня з рук ворогов моих и гонителей. Ойша, в Твои руки отдаю я дух мой. Нехай світить обличчя Твое над слугою Твоим, збав мене у своей ласкавости. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше, усіх, хто сподяється на Пана. Ойша, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання указує на Христа, одиного і найвищого арцисвятара, який став збавителем для усіх, хто його слухає. Христос – гэта наш посредник, перед Отцом. Тому з довером наближаемся до трону ласки. Гэтым троном ласки для нас сёння з'являецца крыша. Читання послання до Гавреїв. Брати, маючи Пресвятара Великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будемо твердо триматися знання нашого, бо ми маємо не такого Пресвятара, який не мог би спочувати слабості нашим, але такого, який поводи подобенства зведав усі пребування окремя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, как отримать милосердность и знести ласку для своечасовой допомоги. Христос у дни тела своего с мощным голосом и со слезьми узнес молитвы и просьбы до того, кто мог уратовать его от смерти, и был выслушан за свою покорливость. Хоть был сыном и научился послухняности, дякуючи тому,
што выцерпеў. І, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Владар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя, потому всякое имя. Хвала Тебе, Владар веков. Відавочца адзін вучань, які стаяў пад крыжам, святы Ян, прадстаўляе апошні шлях Езуса Хрыста, крыжовы шлях. Ён глядзіць на свайго настаўніка вачыма веры. Для яго і для нас укрыжаваны Езус з'яўляецца валадаром, святаром, месіяй, Божым сынам і святлом, якое асвячае усіх нас, шукаючых правды. Святы Ян показвае нам прабітае Божае сэрца, якое не столькі хоча нас асудзіць, колькі хоча нас збавіць. Мука Пана нашего Иисуса Христа паводле Яна. Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоны. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там таксама збіраў, бо Езус там таксама збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда узяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Кого шукаете? Яму сказалі: Єзуса з Назарета. кажа ім: Гэта я. стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім: гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Кого шукаете? Яны сказалі: Єзуса з Назарета. Езус адказаў: Я сказал вам, что это я. Калі ж мяне шукаете, то дозвольте им адысці. Сталося так, каб збылося слово, якое сказаў: з тых, каго ты мне даў, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя слугі было Мальхас, але Езус сказаў Пятру: Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмы першасвятара, таму ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара.
Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна, і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першы святар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету, заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе людзі. І патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго, звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсёк вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прэторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прэторыю, каб не паганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён не быў злачынцам, мы б не ведалі яго, мы б не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім. Возьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прэторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў. Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты кароль? Езус адказаў. Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім. Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне, а жаўнеры, сплёўшы вянок з терняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч, і падыходзілі да яго і казалі. Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары.
А Пілат знов вийшов і сказав їм: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ім ніякай віны. І вийшов Єсус у тягновому вянку і пурпуровому плащі, і сказав їм Пілат. Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прислужнікі, закричалі. Укрыжуй, укрыжуй. Пілат їм сказав: Возьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ім віны. Юдеї адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы надо мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі: Возьмі, возьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі: Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне, і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: Езус Назаранін, кароль юдэйскі. Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў: Я кароль юдэйскі. Пілат адказаў: Што напісаў, то і напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца. Так збылося сказанае ў Пісанні: Падзялілі між сабою маю вопратку, і аб адзежыне маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой. Потым сказаў вучню: Вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна.
поўная воцату. Тады ўздзелена Ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: «Здзейснілася». І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо в гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галенні і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галенні першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галенні. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзап з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Пожалуйста, сядайте. Na żal ta sama technika psuje cenę zasiady. Można jej wyrażyć i to i sposób, jaki wam chciało się эту литургию. Мне Великая Пятница, день смерти Иисуса Христа, день неполной вяры, за кожного з нас, нашего збавлення. Гэта, напэўна, асаблівы такі дзень, не толькі літургічны, калі
Усё выглядзіць іначай. Усё вельмі сціпла. Есть шмат момантаў цішы, задумы. Але гэтая цішыня мае быць не толькі вось такая вонкавая, літургічная, але таксама і ў нашых сэрцах, у нашай душы. Патрэба вось гэтага выцішэння, пэўнай задумы, затрымання. Бо разуменне таго, што сталася, магчыма хіба толькі вельмі такое асабістае. І для кожнага гэта будзе ў свой спосаб адкрыта, прынята, перажыта. Сёння асаблівы спосаб хочам углядацца ў крыж Христовы, які для нас, хрысціянаў, стаў асаблівым знакам. Ужо кальнай частцы літургіі менавіта яшчэ раз укажа нам гэты крыж, каб мы сабе сёння задалі гэта пытанне. Што ён для мяне сёння азначае? Якое месца ў маім жыцці крыж займае? Што гэта за знак для мяне асабіста? Бо ў гэтым адказе будзе таксама заключацца, напэўна, адказ адносна таго, кім для мяне ёсць Бог. Як яго бачу ў маім жыцці, як яго адкрываю. Калі мы прыглядаемся апошнім 2 стагоддзям розным плыням філасофскім, якія мысліцеляў, якія дзесьці паяўляліся і прапанавалі пэўныя свае ідэі, сваё разуменне, бачання сусвету, чалавека, то можам заўважыць, што вялікую частку гэтых розных філосафаў, мысліцелей, так направда вялікая частка іх прысвяціла сябе ў асаблівы спосаб вайне з Богом. І як вынік, гэта дакладна гэта яшчэ адчуваем і перажываем, гэта розныя таталітарныя сістэмы, якія паўсталі. І выказам вось гэтай барацьбы, гэтай вайны з Богом, конечно, таксама выражалася ў барацьбе таксама з выявамі, знакамі і Божай прысутнасці, знакам Божай любові, таксама знакам крыжа. Напэўна, такім першым, найбольш распаўсюджаным барацьбой з крыжом, з Бога, з касцёла, гэта наступствы французскай рэвалюцыі. Ужо тады тысячы духовных былі забітыя, асуджаныя і забітыя, былі зруйнаваныя касцёлы, былі знішчаны вось гэта знакі Божай прысутнасці. Пазней наступны такі момант, напэўна, такі знакавы ў гісторыі, гэта камуністычны маніфест у 1848 годзе, калі было прапанавана утопія, так направду, паўсюднай роўнасці. Але тая роўнасць наступіць тады, калі чалавек выкіне са свайго жыцця веру ў Бога. Праз паўстагоддзя гісторыя чалавецтва дасведчыла рэвалюцыі у Расіі, дзе ізноў жа забіць ужо дзесяткі мільёнаў людзей, розных людзей, тыя, якія былі хрысціянамі, которые былі веруючымі, для якіх Бог быў штосьці важнае і якія аддавалі сваё жыццё ў абароне вартасцяў. І наступствы усяго того, што адбываецца, мы дакладна адчуваем тут і сёння.
to tak naprawdę ta боротьба не скончилася. Яна працягваецца ў іншы спосаб. Чаму менавіта вось гэта барацьба з крыжом, за знакам? Бо заўсёды крыж гэта ў першую чаргу знак для ўсіх аб тым, што ў свеце ёсць праўдзівы, адзіны, найвышшы валадар. Той, які з'яўляецца панам усяго сусвету. І кожны, хочучы чи не хочучы, разумее, што стане калісьці перад ім, каб разлічыцца з уласнага жыцця, з уласнага ўладання. І таму так, гэты свет сёння, які адчувае в сэнсе страх перад гэтым знакам, тым вялікім валадаром, ведаючы пра свае ўчынкі, пра свае жаданні, свае памкненні. Właśnie nieco, kab ten znak zniszczyć, kab schować i nie przyznawać przed samym sobą, a w tym właśnie tej bojaźni tak naprawdę Boga. Koniecznie, jak wojować z Bogiem, jak go nie baczysz? Nie dastся. Tamu w tej systemy wojowali z człowieka, jaki wierzyć w Boga. I wiedają, że wyrośli, думаю, nieraz wy o tym czuli. I wiadomo, że dotyczyło tak samo bezpośrednio gdzieś waszych bliskich, rodnych, jakich kidali w turmy, ich zabijali. Mianowicie jak znak wiery, jak znak wierności Bogu. Ale wiedają tak samo z historii początku Kościoła, i tak samo z tej apocznej historii, że zabijając człowieka, Boga nie zabijesz. Тому, że Kościół narodził się tak naprawdę na krwi muczenika. Kościół uzrastał mianowicie na tym, że człowiek oddawał swoje życie, tak mi prosto. W tym sensie, że zgadzał się na to, jak oddać swoje życie dziela właśnie tej najwyższej wartości, dziela bliskości życia z Boga. Тому що не бачив інший спосіб знищення Бога. Бо це вже не той, який був колись, коли ось так безпосередньо, може, забивали чоловіка. Сьогодні хочуть вирвати Бога з серця і розуму чоловіка. Бо прийшло розуміння, що речаїсність, так направда, і бачення того, як чоловік усприймає цей світ, це осяроддя, знаходиться у розумі чоловіка. To święta Boga. Тому що nie бачим, jak rozbiwaється te kosztowności tradycyjne, jak z tego zlepić swoją ideę. To jak, że będzie tak naprawdę superczyć Bogu. Że zamienić Boga. Właśnie tę ideę człowieka, jaki stwarza siebie po swoim wyobrazie, po tym, jak ja chcę siebie baczyć. Te różne гендерна ідеологія, яка сьогодні втікається, обходить у різні сфери, так направду. Це що не інше, як виклик Богу. Говорячи об тим, що я хочу себе створити уже сам, мені більше вже не потрібно. І у перспективі, або у обличчю цієї правди, цієї боротьби, яка відбувається навколо нас, може ми її так не зауважаємо в нашій щоденності, бо не завжди маємо якийсь час, таке розуміння і жадання нам об этом думати. То так naprawdę ж займаємося нашою щоденності, тими різними справами нашого життя. То сьогодні особливий спосіб, що захоче, запрошує, як ми з вами все ж таки задали собі питання, чим для мене з'являється крив? А ще більше, ким для мене з'являється той, який на гэтым крыжа дае жыццё за мяне. На ўбачанне крыжа ёсць две пэўныя скрайнасці. З аднаго боку, крыж сёння вельмі часта стаецца знакам без зместу, упрыгожваннем, пэўнай культурнай каштоўнасцю.
ale tak naprawdę nie wiedzie do głębokiego przeżycia spotkania z Bogiem. Jemu przywożując, i on jeszcze jest u kultury, u pewnym świecie, ale nie zawsze już wiedzie nas do spotkania z Bogiem. A z innego boku jest inna strona, tak samo fałszywa i nieprawdziwa. U tym, że człowiek przywykł wszystko nazywać w swoim życiu krzyżem. Pewne ciężkości, cierpienie, te problemy, jakie przeżywa, nazywać krzyżem i odwinowaczyć w tym Boga. I pytać się, za co i czemu. Ale kiedy stanie u prawdzie, to zobaczy, że prawda u tym, że wiele często następstwa, właśnie to jest cierpienie, ból, jaki człowiek przeżywa, tak naprawdę to następstwo człowieczej słabości, głupoty tak naprawdę i grzechu człowieczeństwa. I nieprawdziwym było szukać teraz zapytanie, Panie Boże, czemu Ty mnie to dajesz? Потому что это następstwo mojego wyboru, moich решения, moich żadania. Того, до чого я імкнувся, чого я прагну. І відчув, właśnie to następstwo, to jest grzech, jaki mnie niszczyć, a inaczej szatan, jaki uwachodzi w życie człowieka i chce go zniszczyć, uszczać. Po prostu tego nie było. Ale jak zrozumieć, czym jest krzyż, to trzeba сказать одно, что prawdziwy krzyż to to, jaki jest Chrystusem. Іншого крижа не буває. І коли, може, повстає у нас це питання і народжається, Боже, чому? Чому менавіта Божве ти мене споткало в моєму житті? Чому я тоді свідчу? Чому я цього не маю, чого я прагну? Що для мене з'являється великою вартістю? То зрозуміння цього прийде тільки тоді, коли ми відкриємо, приймемо і зрозуміємо того, хто на ньому помирає, Ісуса Христа. У інший спосіб ми ніколи не зрозуміємо крижа без Бога. Ми ніколи не зрозуміємо крижа без Ісуса Христа. Бо сутність і правда Його відкривається менавіта у Ісусі Христі, в цьому знаку любові Бога до нас. Коли може albo inaczej, jak często u naszych modlitwach my do Boga zwracamy się z takimi słowami: Boże, zabieraj mnie w ten krzyż. A jak często, albo ciekawiście było tak, że my modlili się i prosili Pana Boga: Boże, daj mi siły. Менавіта витривати з гэтым крыжом. Дай мне силы не стратить любові до Тебе и имкнуться до того, как этот крыж с Тобой нести. Może особливий спосіб, менавіта сёння, коли мы за хвилину будем переживать эту адорацию крыжа, про целование, про то, что будем подходить до Его, преклонять свои колени. Варто было бы менавіта с этой просьбой сегодня учинить это. Просить Иисуса Христа, как Он давал нам силы, менавіта витривати і ніколи не згубити любові до Його. Как этот крыж нашего штоденного життя не стал для нас приладой смерти, але так направду знаком нашего спавления. Как Он стал для нас завжди надеей, бо мы Его несем и переживаем в улучшности самим Христом, живым правдивым Богом. Нехай гэта сьогоднішня літургія, пізніше, може, ще особиста молитва, правда буде тим часом, моментом для нашої тишини.
Каб пачуць тое, што з высокасці гэтага крыжа нам Бог гаворыць. Каб мы пачулі это яшчэ раз тое, што Бог кіруе да нас. Ojcze, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Ojcze, прабач ім, бо я так іх пакахаў, што аддаў і нястомна аддаю сваё жыццё. Стаім у духу перад Христом, які вісіць на алтары крыжа, на якім ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх людзей, узвышаны над зямлёй, і ўсіх прыцягнуў да сябе. Таму молімся за ўсіх людзей і за ўвесь свет. На пачатку абвяшчаецца інтэнцыя, затым усе моляцца ў цішыні, пасля чаго святар падсумоўвае малітвы сабраных спецыяльнай просьбай. Кожны адказ «Амен» павінен быць свядомым уключэннем сябе і пацверджаннем малітвы Касцёла. За святий Костюл. Молимся, наймилейшая, за святый Божий Костюл. Няхай наш Бог и Пан адорить Яго супокоем, едностью Яховая Яго на усёй земли. А нам дозволить жить спокойно и бесхлопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Amen. Всемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, как Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушною верой трывал у вызнавании Твоего имени, раз Христа Пана нашего. Odkazuję tylko пасля молитвы головного собрания. Молимся за папу Францишка. Молимся за нашего папу Францишка. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховує його у здоров'ї і у безпеці для свого святого Костюла, aby on kierował światym Bożym narodem. Всемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керує. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыни заховай обраного для нас папу, как люд християнский, яким керує Твоя рука, под уладой найсвятейшего пастора, умацовався у веры и любови, праз Христа Пана нашего. За все
biskupa Tadeusza, za усіх біскупів свята роди яка, за усіх, хто служить Костюлу, і за увесь народ вірний. Всемогутный вечный Боже, Твой Дух, освячая весь костел и им кируя, выслухай наши покорные просьбы за все станы костела, как дякуючи Твоей ласце верно Тебе служили, праз Христа Пана нашего. За катехуменов. Молимся за катехуменов. Нехай наш Бог і Пан чинить їхнє серце і брави своєї милосердності, опотребавши у купелі одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христі, Пану нашим. Всемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством. Повеличь ласку веры и познания у катехумена, ка подродженные водою хросту, яны долучились до Твоих усыновленных детей, праз Христа Пана нашего. За единство християнам. Молимся за усіх братов, що вірять у Христа. Нехай наш Бог і Пан учинить, как яни мкнулися до правди. Нехай збере їх і заховає у одиним костьолі. Всемогутный вечный Боже, Ты рассеянных збираешь, а собраных заковываешь у одинстве. Глянь ласкаво на всіх, хто вірить у Твоего Сына, и учеников Ты, якого освятил один их рост, были з'єднані щирой верою и взаимной любовью, праз Христа Пана нашего. За жидов. Молимся так само за жидов, да чиїх продков промовляв Пан Бог, аби он допомагав йому мацовуватися в любові та Яго, і у вірності Яго нам заповіту. Всемогутный вечный Боже, Ты дал свое обетование Аврааму и ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, как люд, что был первым народом обраным, смог досягнуть полноты откупления, праз Христа Пана нашего. За тих, хто не вірить у Христа. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, а п'яни наповнені святлом Духа Святого, могли ступить на дорогу збавлення.
Всемогутний вічний Боже, дай, каб ти, як хто не визнає Христа, ходячи перед Тобою со щирим серцем, знайшли правду, а нам допомагай, що розглибей спостигать таємниці Твоего життя і взрастать во взаємной любові, каб ми були досконалими свідками Твоєї любові в світі. Праз Христа Пана нашого. За тих, хто не вірить у Бога. Молимся за усіх, хто не вірить у Бога, а по щирості серця йшли за тим, що правдиво, і так могли знайти самого Бога. Усемогутний вічний Боже, Ти так створив усіх людей, каб сумуючи по Тобі Тебе шукали, а знайшовши жили у супокої. Учини просим, каб сирот перешкодов, зауважаючи знаки Твоей добрыни и свідчення добрых учинков тих людей, что у Тебе верят, и они с радостью вызнавали веру в Тебе, одиного соправдного Бога и Отца усього роду людского, праз Христа Пана нашего. За тих, хто керує державами. Молимся за усіх, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями, поводле своєї волі, або ще ми жили в справдної вольності і супокої. Всемогутный вечный Боже, у Твоих руках человечее сердце и законы всіх народов. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоєї во всім світі панували тривалий супокой, добробыт народов и свобода веры. Праз Христа Пана нашего. Молимся так само за терпячих. Молимся, наимилейшие до Бога и Отца Всемогутного, а почистив света душа всяких непоразумений, отхилив от нас хворобы, вызволив от голода, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливое вертание подорожное, здоровье хворых, а тых, кто помирает, одарил спасение. Всемогутний вічний Боже, сутешення засмучених і мот терпячих, почуй молитвы тих, хто кличе Тебе у терпенні, как усеяны радовались, что в потребе их не покинула Твоя милосердность. Праз Христа Пана нашего. Коли ласка, зробіть проход у центрі костюма. Открытый крыш
хочам з удзячнасцю ушанаваць. Крыж – гэта прылада смерці, якая стала знакам перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў 3 этапах. За кожным разам адказвае «Пойдзем з паклонам», а пасля заканчэння спеву кленчым і праз хвіліну ў маўчанні ушаноўваем крыж. Такім чынам выражаем удзячнасць Хрысту за труд нашага збаўлення. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем с поклоном. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем с поклоном. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем с поклоном. Rozpocznięta adoracja krzyża. Teraz będzie następne świętary, liturgiczna służba ołtarza, za ministrankami chór. Potem всех, кто стоит на проходе и на улице, będzie adoracja krzyża i пройдем туди до виходу. І після ще ті, хто сидять, мають місце співати. Спів номер
42.